Не судзяць за подласць у нас, і не судзяць за тупасць. Нахабства і хамства таксама не падлягае суду. Не судзяць жывых, што змярцвелі, зрабіліся трупам. Няшчырасць і здрада не судзяцца як на бяду. Шкада, што даўно ўжо не судзяць у нас пустасловаў, і нам абяцанкі цацанкі не ў радасць ужо. Стагоддзі брыдуць і працягваюць вечныя ловы, і смерць прыступае, нібыта бандзюга з ножом. Вазьму секундантам сумленне і родную мову, упэўнюся, ёсць ацінеж херувім мой на правым плячы, і выйду на бой, на смяротны свой бой адмысловы. Калі ж упаду я паранены, ты мяне час падлячы. Калі ж я загіну за светлую добрую справу, і подлае слова аднойдзе ў маім сэрцы цэль. Сапраўдным мужчынам аддам назаўсёды я права рабіць першым выклік па цемры, рабіць першым стрэл, і тысячы прыйдуць прадоўжыць дуэль.